гадоў, як бачым, уже писали в интернете, что пережили и войны там, и репрессии, и беженство, и все. Фабрика існавалі, выпускали запалкі, а теперь фабрики нема. Вышел вот такі набор 100 гадоў пінскай запалкавай фабрыцы. Это такі прыгожы набор. Бачыце, тут наборчики все помнікі, в основном связаны с компартией, з войною, але ніводнага пісьменніка нацыянальнага партрэцік тут нема. У нас, асабліва пасля вайны, на запалках не дазвалялася выкарыстоўваць нашых нацыянальных герояў. Не выходзіла ніводнай этыкеткі, ніводных запалкаў, напрыклад, з Касцюшкам, з Кастусём Каліноўскім, з нашымі народнымі пісьменнікамі. Толькі да 85-годдзя Янкі Купалы і Якуба Коласа і да 90-годдзя Якуба Коласа, Янка Купалы выйшла некалькі набораў на беларускай мове запалак да гэтых вот юбілеяў нашых песняроў. А так гэта забаранялася просто, каб людзі не глядзелі, хто ў нас нацыянальныя героі, не толькі на пінскай фабрыцы, але тыя запалкі, якія выдаваліся у Барысаве, там, у Рагачове, там, в Гомелі і на іншых фабрыках.